Паводле ўзроўню інфляцыі за апошнія 15 гадоў Беларусь заняла першае месца сярод краінаў суседзяў. Паводле гэтага паказніку амаль у 3 разы апярэдзіла Расею і значна апярэджвае Украіну, у якой цяпер ідзе вайна. У Польшчы, Літве і Латвіі скачок інфляцыі адбыўся ў 2022 годзе, што звязана з аднаўленнем эканомікі пасля пандэміі. Першае месца паводле ўзроўню інфляцыі за гэты перыяд трымае Беларусі сярод постсавецкіх краінаў. Крыху больш як 2 гады таму я параўноўваю інфляцыю ва Украіне і Беларусі за часоў незалежнасці. Украіна тады выглядала значна лепей за Беларусь. І нават цяпер, калі ўжо 2 гады ідзе вайна, калі браць адценак 15 гадоў, інфляцыя ва Украіне меншая. Чаму ж так адбываецца? Што не так з беларускім рублём і беларускай эканомікай? Як мяркуе аналітык Александр Класкоўскі, усё гэта вынік валюнтарысцкіх метадаў і ручнога кіравання эканомікаю з боку Лукашэнкі. Ён сябе лічыць самым вялікім эканамістам, фінансістам і гэтак далей. Таму ён загадвае, напрыклад, даць нейкія дырэктыўныя крэдыты ляжачым прадпрыемствам, а гэта пустыя грошы, гэта разганяе інфляцыю. Таму яна ў Беларусі і зашкальвае. Асабліва гэта праявілася ў 2011, калі менш як за год беларускі рубель абясцэніўся амаль утрая. Усё гэта сталася наступствам папулісцкага павышэння заробкаў і пенсіяў перад выбарамі 2010 года. Але ў эканоміцы дзеюць свае законы. І гэты выпускнік эканамічнага факультэту горадскай сельскагаспадарчай акадэміі мусіў бы ведаць. Але ён ізноў сваімі ўказамі спрабуе замарозіць цэны. Пад страхам вытворцы і гандляры іх нейкі час трымаюць, але гэта спараджае дэфіцыт, вымывання якасных тавараў. А ў выніку чарговы скачок інфляцыі. Гэта заганнае кола, з якога вось гэты беларускі правадыр не можа вылезці, таму што ў яго мысленне фактычна як было некалі вось такое на ўзроўні саўгаснага дырэктара, і яно такое і засталося. І вялікай складанай эканомікай па-нармальнаму кіраваць ён не можа і не хоча. Бо калі даць прастор рынкавым дачыненням, Лукашэнку не будзе чым камандаваць. Ён можа застацца без справы, а ў выніку і без грошай. Напад Расеі на Украіну і суўдзел у гэтай агрэсіі Лукашэнкі спачатку ударыла па курсах і расейская, і беларуская рубля. У сакавіку 2022 долар рэзка падскочыў, але потым высветлілася, што заходнія санкцыі не такія моцныя. Удалося знайсці шляхі іх абыходу, дапамог Кітай, Турцыя, былыя савецкія азіяцкія рэспублікі. Беларускі і расейскі рубель сталі нават мацнець, ды так, што Лукашенко стаў перажываць за долар. Ну и рубль укрепляется бешеными темпами, чтобы мы тут не переборщили. Поэтому неожиданные вещи происходят. Але нічого нечаканага не адбылося. У доўгатэрміновай перспектыве санкцыі ўсё ж дзеюць. Але зноў жа эканоміку не падманеш. Яна кіруецца аўтарытарнымі метадамі. Сама прывязка беларускага рубля да расійскага гэта вельмі заганная рэч, а санкцыі пакрысе ўсё ж такі падточваюць Расію і Беларусь. Таму пайшоў заканамерны працэс, зноў слабее расійскі рубель і рубель беларускі адпаведна. Таму зноў пачасціліся размовы пра глыбейшую інтэграцыю ўвядзення адзінай валюты. Пра гэта згадаў Пуцін на паседжанні найвышэйшага савету так званай саюзнай дзяржавы. Унифицировано российское и белорусское законодательство, сформированы правовые и организационные основы общего экономического пространства. Созданы условия для проведения единой макроэкономической и денежно-кредитной политики. Але ж гэтая уніфікацыя ідзе пад расейскае заканадаўства, бо ніякай раўнапраўнай інтэграцыі няма. Яе не можа быць, улічваючы эканамічны і чалавечы патэнцыял дзвюх краінаў. Праўда, агульны рубель меліся ўвесці яшчэ ў 2005 годзе па выніках саюзнай дамовы 1999. Вядома ж, агульным рублём меўся стаць расейскі рубель, але Лукашенко разумеў, што для яго гэта можа значыць, таму ўпёрся рогам. І Масква была вымушаная часова адступіць. Цяпер зноў гэтыя размовы пачаліся. Праўда, маскоўскія спікеры кажуць, што гэта не заўтрашні дзень. Яны разумеюць, што цвяліць Лукашэнку не варта, што ён тут будзе ўпірацца да апошняга. І цяпер такая сітуацыя, што беларускі рэжым сам лезе ў гэту імперскую пастку, падпісвае ўсё новыя інтэграцыйныя праграмы, уже там падатковая, мытная сістэма на адзін капыл з Масквой робіцца, і там проста чакаюць свайго часу. На што тузаць лейцы, калі прыйдзе коза да воза і так.
Таму Кремль выбраў хітрэйшую тактыку. Ён акудаў чакае, бо Лукашенко сам заганяе Беларусь у імперскую пашчу Масквы. І калі ў яго ўжо не будзе рэсурсу супраціўляцца, тады Масква і паставіць рубам пытанне пра адзіную валюту. І гэта ўжо будзе азначаць фактычную страту незалежнасці Беларусі. Вядома ж, Лукашенко гэта не хоча. Дзеля захавання крэсла ён павялічвае да катастрафічных памераў залежнасць Беларусі ад Расіі. Так што гэта на сёння амаль што фатальны працэс, які можа прывесці і да страты нацыянальнай валюты таксама. Цяпер незалежнасць Беларусі як ніколі пад пагрозай. Але мы ўсё ж спадзяёмся, што да яе канчатковай страты не дойдзе і Беларусь не знікне з палітычнай мапы свету. І трэба не толькі спадзявацца на волю лёсу, але рабіць усё магчымае, каб гэта не здарылася. Зміцер Лупач, Белсат.